Паэму бандароўна Янка Купала напісаў у 1913 годзе па матывах украінскай народнай песні пра надзвычай прыгожую і смелую дзяўчыну. Яна не скарылася перад магутным панам і нават перамагла яго маральна. Класік беларускай літаратуры Янка Купала перасэнсаваў украінскі фальклорны матэрыял, крыху змяніў сюжэт народнай песні, надаў ёй сваё аўтарскае гучанне і ў выніку атрымалася паэма, пераказ якой і будзе ў гэтым відэа. На пачатку паэмы гаворыцца пра тое, што ва ўкраіне гаспадарыць пан Патоцкі. Ён здзекуецца з беднага народа, калі ўпадабае якую дзяўчыну, так і чакае, што учыніць ёй крыўду і бацькоў яе абняславіць. Стогне Украіна насылае на пана прыгнятальніка праклёны, ды і пана Патоцкага ад народнага гневу багацце абараняе, а яшчэ яго хеўра верныя прыслужнікі. Доўга памяталі аб дурной славе пана і ва Ўкраіне, і ў Беларусі. Народ нават склаў сумную песню аб прыгожай і смелай дзяўчыне бандароўне. Яна была дачкой слаўнага бандарэнкі, які жыў у Берастэчку. Янка Купала піша, што бандароўна выглядала так: яе губы як маліны, твар як лілія, вушы як зоркі, з яе плеч спадалі косы і блішчэлі на сонцы, як брыльянцісты росы. Бандароўна была высокага росту, мела прывабны стан, адным словам, каралеўна. Апісанне абагульненае, да і сам вобраз бандароўны быццам бы умоўны дал прыгажосці як знешняй, так і ўнутранай. І вось аднойчы гэтую свабодалюбівую і вясёлую прыгажуню запрыкмеціў у карчме пан Патоцкі, які прыблукаў Берастэчка разам са сваёй хеўрай. У карчме гулялі казакі. На банкет завітаў пан Патоцкі. Ён заўважыў бандароўну і вырашыў, што дзяўчына будзе яго каханкай. Ён падыходзіць да бандароўны, спрабуе яе абняць, пацалаваць, паводзіць сябе вельмі нахабна. За гэтай сцэнай быццам бы назірае сам Янка Купала, і ён папярэджвае пана: асцярожна, ёсць сумленне і ў простым людзе. Ты, канешне, багаты, але гэта не мае ніякага значэння, звяртаецца да пана прыгнятальніка паэт. Народ таксама часам можа за сябе пастаяць, і тады будуць зруйнаваныя панскія палацы, праліецца панская кроў. Але не чуе гэтага папярэджання пан Патоцкі. Ён нахабна лезе да бандароўны, брудна жартуе. У выніку дзяўчына не вытрымала і заехала Патоцкаму па твары. Пан Патоцкі успыхнуў, пачаў пагражаць бандароўне, яе бацькам, усім казакам. Тыя, у сваю чаргу, параілі пану быць асцярожным са сваімі пагрозамі. Тады Патоцкі выбег з карчмы клікаць сваю дружыну, а старэйшая тым часам радзіць беднай дзяўчыне уцякаць, пакуль не позна, бо, відавочна, пан Патоцкі не даруе такой абразы. Ён не ўмее дараваць. І пабегла дзяўчына, і вось як Купала апісвае яе ўцёкі. Абдымала яе ночка, вецер расплятаў ёй косы, песціў яе і шкадаваў. І спагада стыхіі была, магчыма, нават мацнейшая, чым людская падтрымка. Бегла бандароўна платамі, прабегла яна адно поле, затым другое, а пагоня ўсё бліжэй. Узбегла яна на трэцяе поле і тут адчула, што сілы яе пакідаюць. Няшчасная бандароўна звяртаецца да сваёй рамантычнай гераіні, паэт: адпачні крыху, прыляж на сырой зямельцы, няхай сэрца дзявочае супакоіцца. Памаліся за сябе і за Ўкраіну. Падумай, што будзеш рабіць з гэтаю бядою, калі панскія служакі прывядуць цябе да пана. Нядоўга адпачывала бандароўна. Знайшлі яе людзі Патоцкага, учапіліся з дзікім смехам у яе косы, рукі і пацягнулі да пана на вялікія мукі. Глядзела на ўсё гэта цёмная ночка, і ад убачанага станавілася яшчэ цямнейшай. Нарэшце на небе згасла апошняя зорка. І зноў прырода нібы спачувае беднай дзяўчыне. А пана Патоцкага Купала параўноўвае з коршунам. Ён піша: пападзецца галубка ў каршуновы дзюбы, а затым пытае, хто яе абароніць ад згубы. Драпежнік вырве ў няшчаснай дзяўчыны сэрца, вып'е яе кроў, а ў зграі галубіны застанецца толькі памяць пра галубку. Прывялі бандароўну да пана ў такім выглядзе, у бордзе вочы разарваны, косы заблытаны, у вачах слёзы не то з крыўды, не то з бяссільнай злосці. Стаіць яна перад панам, як калінка у лузе над ракою. Але глядзіць яна пры гэтым смела ворагу ў вочы. Затым пан Патоцкі пасадзіў бандароўну ў куце на лаве, нібы маладую на вяселлі. Стол дубовы застаўляюць рознымі стравамі, мёдам і віном. Патоцкі паклікаў музыкаў. Бандароўна глядзіць на ўсё гэта і не чакае яна нічога добрага. Пан Патоцкі прыносіць стрэльбу і пытаецца ў дзяўчыны, якім будзе яе выбар. Будзе з ім піць, гуляць, ножкі каратаць, альбо вечна косці парыць у зямельцы маці. У бандароўны заіскрыліся вочы, і яна адказала пану: пакідай сабе сваё золата, палацы, пі сам сваё заморскае віно і гуляй, пакуль можаш, а мне да твару больш магіла.
Тут зноў чуецца голас паэта: «Не прадаць яна дзявоцтва, як ты, пан сумлення. Не баіцца яна цябе, нічога яна не баіцца». А Бандароўна працягвала гаварыць пану: «Дужы ты з тваім багаццем, а я сілы большай, за мной праўдай і народ мой, за табой жа грошы». Адным словам, не скарылася Бандароўна, яна выбрала смерць. Пан стрэліў, і стала Бандароўна нема і глуха. Яна павалілася на зямлю, і ляжалі побач з ёй расплеценыя косы, нібы галінкі усцешанага дрэўца. Толькі яе мёртвыя вочы пазіралі на ўсіх з крыўды, нібы пыталі, за што мяне пакаралі. І такім пранізлівым быў гэты нежывы погляд, што пан Патоцкі ўжо і сам не рад быў свайму учынку. Бацька і маці, галосячы, забралі мёртвую дачку. Яны неслі яе асцярожна, пакідаючы за сабой след, кроў чырвоную, якая блішчэла, нібы раса ў полі. Прынеслі дзяўчыну, палажылі на дубовую лаву, затым прыбралі яе як да шлюбу. Збілі з дошак труну, у якую палажылі Бандароўну. А пан Патоцкі не мае спакою, ён адчувае сваю віну, магілу, загадаў так умацаваць, каб яе не размыла ні вада, ні бура. Услалі сцежку да магілы дыванамі, пасыпалі белымі кветкамі, а калі хавалі Бандароўну, сумна гралі панскія музыкі. Адразу ж пасля пахавання пачала выспяваць у душы народная думка аб помсце. Хопіць цярпець, смерць смелай дзяўчыны стала апошняй кроплі. Зашумела Украіна, будзе панам гора. Бандарэнка паўсюль пачаў склікаць сходы і расказваць аб сваёй крыўдзе. Так яму ўдалося сабраць немалое войска, і задымелі ў пажарах панскія сядзібы, палілася панская кроў. Каб стрымаць казакоў, Варшава шле войска, але дарма, працягвалася крывавая бітва. Шмат тады выцекла крыві аб няшчаснай долі Бандароўны, і дагэтуль спявае народ у сваіх песнях. Хуценка Купала і напісаў сваю романтычную паэму на аснове украінскага фальклору, але відавочна, што ён хацеў звярнуць увагу на пратэст беларускага народа супраць свайго бяспраўнага становішча. І вобраз Бандароўны аказаўся ідэальным вобразам, якім сімвалізуе свабоду духу, гатоўнасць народа супрацьстаяць сваім прыгнятальнікам. Магчыма, такога героя альбо гераіню Янка Купала шукаў і ў беларускім фальклоры, але не знайшоў. Магчыма, сваёй паэмай ён хацеў паказаць, што беларускаму народу таксама неабходна змагацца са сваімі прыгнятальнікамі за волю, шчасце і справядлівасць. І вось ён прыклад: смелая, рашучая і упэўненая ў сабе Бандароўна. Гэта збіральны вобраз, які адлюстроўвае перш за ўсё маральную прыгажосць народа. І хоць Купала і апісвае надзвычай прыгожую знешнасць дзяўчыны, мы разумеем, што найважнейшае значэнне мае хараство яе душы. Бандароўна лепшая дачка свайго народа, перакананая ў сваёй праваце. Яе нельга запалохаць і нельга прымусіць. Нанесеную ёй крыўду народ успрымае як сваю асабістую і паўстае, прагнуўшы помсты, зацвярджэння справядлівасці. Нават загінуўшы, Бандароўна перамагае, таму што яе смерць уздымае народ на барацьбу супраць сваіх прыгнятальнікаў. Асноўны канфлікт у паэме не паміж героямі, а паміж прыгнятальнікамі і прыгнечаным народам. На гэтым усё. Ставце падабайкі, калі відэо было карысным, і пакідайце каментарыі.